мала ў каго ёсць шанец тут пабываць. А патрапіць сюды на вучобу могуць і хочуць не ўсе, а выбраныя. Запрашаем у вас у Гродзенскую духоўную семінарыю. Зараз мы знаходзімся каля брамы, праз якую можна ўвайсці на тэрыторыю нашай семінарыі. Па сутнасці, гэта адзіная такая брама, праз якую можна трапіць на тэрыторыю нашай навучальнай установы. Дзе мы знаходзімся, сведчыць табліца вышэйшая духоўная семінарыя. На самой справе назва такая больш шырокая на дадзены момант, міждыяцэзіяльная вышэйшая духоўная семінарыя. А брама – гэта частка былога комплексу кляштара айцоў бернардынаў. Яна адна з найстарэйшых брамаў, якая захавалася на дадзены момант у Гродні, аб чым сведчыць надпіс з адваротнага боку 1595 год. Маё пытанне. Эта брама таксама мае яшчэ вельмі сур'ёзнае значэнне ў жыцці чалавека, які яе вашоў і які з яе потым выйшаў. Я не пра сябе сёння. Ну, у некаторым сэнсе так. А раскажыце, калі ласка, пра вось гэты сэнс брамы. Хто ў яе ўваходзіць і хто з яе выходзіць напрыканцы вучобы ў семінары? Ну, брама семінарыйная, як любыя вароты, да? Ты ўваходзіш у штосьці і калі ўваходзіш, ну то штосьці ў табе змяняецца. Змяняецца нейкія знешнія рэчы, да? Напрыклад, вопратка гэтая духоўная сутанна. Але гэтая знешняя вопратка, насамрэч, не тое, што павінна быць самым галоўным ці асноўным. Яна толькі сведчыцца аб тваім унутраным перамяненню. Тое, што змянілася ўнутры, таксама і адлюстроўваецца ўжо ў знешнім выглядзе. І маем 7 такіх гадоў навучання ў семінарыі, цяпер зацверджаных апостальскай сталіцай, якія маюць змяніць чалавека, каб ён сапраўды здабыў у сабе і сфарміраваў гэтае пастырскае сэрца, якое будзе скіравана да таго, каб служыць Богу і народу Божаму. Я ўжо тут 2 гады вучуся, час праходзіць цудоўна. Просто шедевр. За 2 года ці адбыліся змены з тым хлопцам, які ўвайшоў у браму? Конечно. Ну, напрыклад, як іх памерыць, што гэта за змены? Ведаеце, тут вельмі цяжка памерыць менавіта нейкім такім чалавечым вокам, і таму менавіта пра памеры будуць такія казаць, якія нельга ўбачыць. Калі, напрыклад, я прыйшоў сюды, бачачы гэты свет менавіта зусім па-іншаму, чым цяпер бачу, ну то я думаю, што змены праявіліся. Это дзякуючы таму, што можна было штосьці новае прачытаць. Тут вельмі багатая бібліятэка ў семінарі, дарэчы. І менавіта дзякуючы тым людзям, якія тут і вучацца, і выкладаюць, то можна паглядзець на ўсё зусім з іншага боку. Было штосьці, што расчаравала? І інакш сабе гэта ўяўляў? Ну, не тое, каб расчаравала, проста бываюць такія моманты ў жыцці, калі менавіта патрэбна, каб нешта цябе зламала. Дзеля таго, каб ты мог знову устаць і пайсці далей. Прайшоўшы праз браму, мы знаходзімся уласна перад будынкам нашай семінарыі. Вышэйшая духоўная семінарыя ў Гродні была заснавана 1 верасня 1990 года намаганнямі тагачаснага біскупа, адзінага біскупа на тэрыторыі Беларусі, апостальскага адміністратара для католікаў лацінскага брада Тадэвушам Кантрусевічам, і таксама апостальскага нунцыя ў СССР Франчэска Каласуона. Увогуле наш будынак вельмі старажытны. Гэта частка былога комплексу кляштару айцоў бернардынаў. Манахі ордэна бернардынаў гэта тыя ж самыя францішкане, якія на тэрыторыі Рэчы Паспалітай мелі такую назву, бо адносіліся да правінцыі, якая была названа ў гонар святога Бернардына.
Комплекс уключае у сябе уласна касцёл адшукання святого крыжа і кляштар, які літарай П далучаецца да гэтага касцёла. У народзе гэты касцёл называюць па-бернардынскі, бо гэта былы касцёл ордэна бернардынцаў. Бернардыны з'явіліся ў грудні ў 1494 годзе па запрашэнні караля польскага і вялікага князя літоўскага Александра Ягелончыка. А комплекс сам мураваны быў пабудаваны значна пазней, у 1595-1618 годах. І на дадзены момант гэта найстарэйшы касцёл, ну і кляштар у Гродні. До 1961 года гэта званне насіў касцёл так называны Фара Вітаўта, які знаходзіўся тут непадалёк, але ў 61 годзе ён быў узрываны. І таму гэты статус перайшоў да касцёла бернардынаў. Людзі думаюць, што мы там робім, бо такія людзі ў чорных сутанах ходзяць Людзі, вакол. якія знізу ходзяць, і думаюць, што Да. мы там кругамі Бо наматываем. мы ў самым нізе, і як бы у праваслаўнай традыцыі часам кажуць, што, напрыклад, настоятель можа даць такое паслушанне, да? Як бы, напрыклад, ну, не ведаю, нейкі такі штраф духовны, да? Што маеш, напрыклад, штосьці выканаць, альбо як пакуту нейкую такую, можа, не зусім дакладна аб гэтым гавару, але часамі людзі думаюць, што мы тут насамрэч гэтыя кругі робім, да, ці квадраты, больш дакладна сказаць. Да. Зрабіць там 10 за сённяшні дзень ці неяк так. Цяпер мы перайшлі ва ўнутраны двор нашага комплекса, так называемы атрыум. Многія кляштары ў свой час будаваліся по такому прынцыпу, замкнуты такі ўнутраны двор, дзе монахі хутчэй за ўсё маглі праводзіць свой свабодны час, малітоўная цішыня, магчыма, тут знаходзіўся ў свой час калодзеж. Гэтага дакладна не ведаем, але хутчэй за ўсё. Комплекс пабудаваны ў стылі барока, а з вакон нашай семінарыі адкрываецца прыгожы від на касцёл адшукання святого крыжа. Вежа, напэўна, здаецца, самая высокая ў Гродні. Гэта віленская барока, такое вельмі добрае барока. Нашае. Касцёл, як я ўжо гаварыў, гэта найбольш старажытны будынак, таксама вельмі цікавы. Гэта наша семінарыйная бібліятэка. Яна мае вельмі вялікі кнігазбор, больш за 28 тысяч экземпляраў кніг на абсалютна розных мовах. І ўвесь гэты кнігазбор ён задавальняе патрэбы семінарыстаў у навучанні. Тут можна ўбачыць вялікую колькасць дакументаў з розных раздзелаў тэалогіі. Это і дагматычная тэалогія, і гісторыя касцёла, і філасофія, вельмі шмат кніг. І на беларускай, і на польскай, і на лацінскай мовах, на англійскай, італьянскай, на любы густ. У нашай бібліятэцы таксама ёсць вельмі даволі старажытныя выданні. Вось, напрыклад, можна пабачыць Біблія 1846 года, вельмі шмат імшалаў. Гэта асноўная літургічная кніга, якая выкарыстоўваецца ў касцёле. Прычым імшалы менавіта дарэформенныя. Гэта тыя імшалы, якія былі выдадзены яшчэ да другога Ватыканскага сабора. У асноўным у нас захоўваецца імшалы 19 стагоддзя. Таксама ёсць Біблія 18 стагоддзя. Даволі шмат цікавых такіх выданняў, з якімі можна пазнаёміцца. А бібліятэка гэта папулярнае месца ў семінарыстаў? Конечно, я думаю, что как бы в нашу уже такую эпоху, да, некой цифровую эпоху, да, что можно здобыть некую информацию про, условно, там, Google, да, праз інтэрнэт, нават кніжкі там спампаваць неяк у PDF-фармаце сабе, ці неяк інакш, што як бы такая папулярнасць, так скажем, да, бібліятэкі, яна крыху так зменшваецца, але ўсё роўна нейкія, напрыклад, кніжкі не заўсёды знойдзеш у інтэрнэце, і заўсёды трэба плаціць, вядома. І для гэтага ёсць як бы і бібліятэка, да, што можаш прыйсці, ёсць нейкія там тэматычныя, напрыклад, каталогі, штосьці хочаш там паглядзець, нейкую інфармацыю здабыць, нават нейкія старыя выданні, пра якія там інтэрнэт, напрыклад, і не чуў, можа, часам, да, то тут гэта ўсё здаецца, што ёсць.
А бывае так, што ты шукаеш кагосьці з сяброў, а яго дакладна можна знайсці ў бібліятэцы. Ну, як сказаць, я думаю, што па патрэбам, бо сапраўды кажу, што раней гэта было так. Цяпер ужо з нейкімі цифравымі носьбітамі інфармацыі, то хутчэй ты прыходзіш у бібліятэку, карыстаешся ёй як інструментам пэўным, да, каб знайсці кнігу, а потым ужо працуеш з ёй, да, абрабатваеш нейкую інфармацыю, як штось там трэба, напрыклад, прачытаць, абработаць для рэферату ці навуковай нейкай працы, артыкула і гэтак далей. А бібліятэка адкрыта заўжды? Ёсць як бы часы, калі яна працуе. Тут наша шаноўная сестра Лілія таксама нясе сваю паслугу, таму мы ёй вельмі ўдзячныя за гэтую сціплую і вельмі важную паслугу, каб дбаць за гэтымі нашымі квадратнымі сябрамі, вельмі карыснымі для нас таксама, для ўсяго чалавецтва, вядома. Ну, але бібліятэка, як і як бы любая нейкая іншая установа ці месца працы, да, мае свае часы працы. Ну, было б дзіўна, каб у 3 гадзіны ночы тут прыйсці ў бібліятэку, бо што ночу трэба спаць, не? Ось. І трэба адзначыць, што наша бібліятэка таксама адкрыта для ўсіх, кожны жадаючы можа запісацца і скарыстацца з яе кнігазбор. А якая кніга з бібліятэкі самая папулярная ў семінарыстаў? Брэвіярый, напэўна, брэвіярый. Асабліва яго нейкія старыя выданні, да, літургія гадзінаў, так званая, літургія хорарум. Гэта малітва касцёла, якой і мы ўжо як семінарысты ад самых пачаткаў вучымся. Ёсць як бы пэўныя такія нашы супольныя малітвы ў капліцы і молімся гімнамі, псальмамі, якімі моліцца касцёл, увесь касцёл. Як бы, да, яна падзеленая на, напрыклад, ютрань, малітву там апоўдні, перад поўднем ці пасля поўдня, нешпары, камплету таксама завяршваем наш дзень таксама з літургіі гадзінаў. Увесь касцёл моліцца і мы разам з усім касцёлам. Учора, дарэчы, была вельмі такая моцная бура. Бачым, тут лісце параскідванае, да, яшчэ нават не паспелі яго паўбіраць. Знесло нам учора і батуты, бо у дзяцей таксама тут з парафіі ад шукання Святога Крыжа канікулы з Богам. Знесло нашу валейбольную сетку, бо ў валейбол іграем часта. Ну, але такія цуды прыроды, гэта таксама павінна быць. Гэта так званы квадрат. Напэўна, гэта найвышэйшая кропка ў Гродні, адкуль адкрываецца прыгожы від на Гродна. Тут бачны тэатр драматычны, касцёл Маці Божай Анёльскай праз Нёман, сам Нёман. Гэта месца, дзе семінарысты могуць адпачываць і актыўна, таксама і духоўна, дзе можна прагуляцца, памаліцца, пагуляць у футбол, валейбол. Арэлі таксама вось у нас ёсць. Так. Вы распавядалі пра гэтую сцежку, якая ідзе вакол славутага квадрата. А каго можна са знакамітасцю сустрэць на гэтай сцежцы? Са знакамітасцю. Біскупы таксама тут могуць прагуляцца. Так. І нунцый у нас быў, і біскупы часамі заглядваюць у семінары, то могуць прайсціся, успомніць таксама свае нейкія даўнія часы. Хтосьці з біскупаў тут вучыўся, напрыклад, вядома. І я думаю, што такое месца вельмі такое, сардэчнае, да, бо часам пэўныя моманты перажываеш, дзесьці тут ходзячы, гуляючы, неяк так рэфлексіруючы, гледзячы на гэты Нёман, прыроду, да, цудоўныя дрэвы тут таксама, бо насамрэч можна бачыць гэтае хараство, прыгажосць прыроды, захапляцца гэтым. Ну, я думаю, што чалавек пэўным чынам таксама і адпачывае праз гэта. А якая самая нетрывіальная думка прыходзіла ў галаву падчас шпацыру вакол квадрату? Не думаю, што гэта было пад адкрыццём, але я асабіста люблю вечарамі прайсціся па квадрату перад камплетай, перад гэтай вячэрняй нашай малітвай, да, якая ўжо ўводзіць у гэта сіленцум сакрум, маўчанне святое, разважанне над Божым словам і папросту паглядзець вось на гэты від, бо тут вельмі цудоўныя закаты, да, яны, папросту часам неверагодныя, да, і кожны дзень ён як бы перад табой прадстае неяк інакш. Ну і захапляешся Богам, яго тварэннем і гэтым хараством,
як бы гэта для нас такі таксама прадсмак неба, да, побачым, калі настолькі прыгожа тут, у гэтым свеце, да, то наколькі ж яшчэ больш прыгожа будзе там, у той айчыне нашай, да якой мы папросту ідзем. Пакліканне гэта сапраўды дар, вялікі дар і таямніца. І як бы не трэба будаваць нейкіх такіх ілюзій ці баек, што як бы ты ўжо прыйшоў і ўсё, парог закрыты, да, абратна нельга вярнуцца. Вядома, кожны чалавек мае сваю вольную волю, і як бы семінарыя для таго і ёсць гэтыя 7 гадоў фармацыі ў гэтай школе Христовай, каб папросту сфармаваць сваё сэрца, каб даць адказы на пытанні, якія ў тваёй душы папросту ёсць адносна папросту твайго існавання, твайго жыцця, чаго ты хочаш, як ты хочаш служыць Христу, бо кожнае пакліканне, яно насамрэч вельмі прыгожае, як пакліканне да святарства, так і сужанскае пакліканне быць настаўнікам, пакліканне быць інжынерам. Просто кожны чалавек мае пэўнае сваё пакліканне, да якога іх кліча Бог, але усе мы разам маем адно самае агульнае пакліканне да святасці, пакліканне да збаўлення. А менавіта гэтыя дарогі, якімі мы крочым, яны розныя, унікальныя. І як бы нельга казаць, што я лепшы, ты горшы, да, мой шлях прыгажэйшы, твой не прыгожы, бо сапраўды кожная сцяжына, кожны шлях чалавечы, ён змяшчаецца ў Божым провідзе. Часам, я ведаю, семінарысты адсюль выходзяць. Ці спрабуйце вы утрымаць тут таго, хто прыняў рашэнне звесці? Не? Трэба разумець, што ў семінары мы ўсе прыходзім вольна і маем права вольна адсюль выйсці. Чаму у семінары ёсць 7 гадоў, яны нам патрэбны для таго, каб зразумець сваё пакліканне. Пакліканне — это не заўсёды жаданне, што мне падабаецца духоўны строй, сутанна, а мне падабаецца проста служыць у касцёле, працаваць у касцёле. І вось 7 менавіта год дае для таго, каб зразумець, што такое святарства і што такое быць пакліканым і быць выбраным у ачах Бога да святарства. Таму, калі чалавек пакідае, то ён пакідае семінарыю урачыста, як вы сказалі. Усе абмяркоўваюць гэтае пытанне, для нас гэта таксама, як бацькам сваіх дзяцей адпраўляць. Калі ўжо ўсе прывыклі, усе сталі роднымі, але чалавек рашае, што яго пакліканне іншае, што ён пакліканы быць добрым бацькам, альбо проста пакліканы, каб займаць іншую прафесію або пасаду. Вось, ніколі не павінен браць у сэрцы смутак толькі ад таго, што чалавек ад цябе аддаляецца, але радасць перапаўняе, што чалавек знайшоў сваё пакліканне, ў гэтым пакліканне трывае, і ў гэтым пакліканне ідзе толькі да Езуса, дзе хоча быць з ім, і дзе рэалізоўвае сваю святасць. Вы усведомляете, что вас на вашем шляху чакаюць суперскладанасці, што яны будуць не такія, як у нас, людей звычайных, што яны будуць пажорстче. Ну, і у вас таксама ёсць складанасці. Нам цяжка зразумець, як дзіця хварэе. У нас дзеці не будуць хварэць. У нас есть парацетамол. Ну, таксама, да, але мацярынскае сэрца заўсёды будзе перажываць за дзіця. Так, у нас больш складанасці, больш адказнасці за тых людзей, якія на нашым шляху будуць. У вас статак, у нас статак там, у маці статак там сколькі, 2, 3, 4, колькі яна мае дзяцей. А у вас будзе статак, і гэта будуць розныя людзі, і яны будуць вам несці свае праблемы, яны будуць скардзіцца, што час мяне паскікаў. Ну, самае галоўнае будзе, што мы атрымаем у вечнасці. Каму больш дадзена, з таго і больш спросіцца. Таму, так, это складаны шлях, але і у ўрача, напрыклад, таксама складаны шлях, у яго руках залежыць жыццё чалавека. Так, ну, складаны. У нас больш трошкі іншы бок, у нас складанасць у тым, што не фізічнае здароўе самае галоўнае, а здароўе духоўнае. І мы будзем адказваць. Да? Ну, бачыце. Ну, сапраўды гэта пытанне такое, ведаеце, менавіта мы, як мне кажется, што кожны з нас разумеў, што гэты шлях, сапраўды цяжкі. Але
ён таксама і шчаслівы. Чаму шчаслівы, бо гэта Божы шлях. Вось у гэтым як бы і розніцы, адрозненне, таму што Бог не пакідае чалавека. Калі ён кліча да сябе, то ён сапраўды можа так хоча якогасьці цярпення ад чалавека, які за ім ідзе. Бо гэта сапраўды шлях, які менавіта не для самога сябе, так? Калі ты хочаш стаць святаром, ты становішся святаром не для самога сябе, а для Божага люду, Божага народу. І ты той як бы пасрэднік, чалавек, які будзе дзяліцца гэтым шчасцем з іншымі і вясці да збаўлення не толькі сваю душу, але таксама душу другіх людзей. І калі ты гэта разумееш, то для цябе сапраўды ты адчуваеш яшчэ большае шчасце таго, што ты на гэтым шляху стаіш і імкнешся праз гэтую фармацыю семінарыйную. Слухайце, а вось, напрыклад, такая перспектыва. Зараз вы ў Гародні, у цэнтры ўвагі, у цэнтры каталіцтва беларускага, аточаныя педагогамі, выкладчыкамі, движухай, а апынуцца потым у маленькай парафіі, у которой парафіян 14 чалавек. Актуальна. Напрыклад, я паходжу сам з Віцебскай дыяцэзіі, але паходжу з глыбокага. І гэта вялікая парафія. Не лічыцца кепскай парафіяй. Так, Гэта так. супер парафія. Так, гэта вялікая парафія. Так. Вось. Напрыклад, праказаць пра нейкі страх, што магу, напрыклад, апынуцца у нейкай маленькай парафіі, значыць, гэта патрэбна, каб так было, бо ёсць біскуп, напрыклад, ёсць іерархія, ёсць таксама паслухмянасць, і калі мяне будзе ў будучым бачыць касцёл, касцёл бачыць, каб я быў у нейкай парафіі з гэтымі людзьмі, таму няхай так і станецца. Зразумела, што можна бачыць нейкую перспектыву, будучы ў Гродна, бачыць гэтыя імшы, якія адбываюцца ў катедры, колькі там і колькасць гэтых імш, і колькасць вернікаў, канешне, гэта у адрозненні з Віцебскай дыяцэзіі штосьці іншае. Але трэба гатовіцца да таго, што будзе жадаць пан Бог ад усіх нас. Мы не ведаем, дзе мы апынемся ў будучым, але калі так станецца, значыць, гэта так і патрэбна было. А забавы, розныя ёсць. Хтосьці, напрыклад, любіць футбол, дарэчы, вельмі цікавімся футболам. Не ўсе, канешне, але пераважная большасць, здаецца, семінарыстаў, што все там аглядае нейкія чэмпіянаты, сочыць. У кожнага павінна быць гэтае нейкае хобі. Выязджаем там на гульню, напрыклад, з міністрантамі з розных парафіяў. Ёсць стадыён, часамі святары запрашаюць, каб пагуляць, то бок ёсць на чым прыехаць, то выязджаем, гуляем, неяк забаўляемся і развіваемся не толькі духоўна, але і фізічна. І вось. Семінарыйная сталовая, паход куды, дзе семінарыстаў часамі бывае вельмі доўгачаканы. Што тут цікавага? Тут можна убачыць у нас партрэты, на якіх Рэктары, семінарыі, якія ўжо несці сваю паслугу тут, як тыя, хто папросту назірае за гэтай духоўнай навучальнай установай, назірае за нашым жыццём, як айцец стараецца нас выхаваць, і курыруе ўсе гэтыя справы, бо сапраўды у семінарыі шмат выкладчыкаў, шмат розных таксама і свецкіх супрацоўнікаў, і рэктар, як менавіта гэтая галава, вуглавы камень семінарыі, сочыць за гэтым і супрацоўнічае з біскупам. Да. Якія гукі? Мы зараз у якім перыядзе дня знаходзімся? Пасля абеду знаходзімся ў гэтым менавіта хвала Хрысту часавым перыядзе. Вядома, што пасля ежы трэба ўсё пазмываць неяк, то думаю, што цяпер посуд мыецца і ўжо рыхтуецца вячэра. А кулінарныя сюрпрызы бываюць для вас? Канешне, мы вельмі цешымся гэтымі кулінарнымі сюрпрызамі, бо вядома, любая ежа, калі есць кожны дзень, нават найсмачнейшая, можа папросту надаесці.
і ўжо не хочацца нават і камчатскага краба. Калі ты еш яго кожны дзень, вядома, мы тут камчатскага краба не едзім, але вельмі смачную ежу нашыя спадарні тут на кухні гэтай рыхтуюць нам, вельмі цешымся, што іх маем, бо шмат часу трэба ўдзяліць і на вучобу, і на нейкія іншыя абавязкі. Кожны семінарыст мае нейкія сваі, асаблівыя, акрамя духоўнага развіцця, навукі і гэтак далей. Ну і часам здаецца, што на кухню не застаецца гэтага часу, каб штосьці там рыхтаваць. Хаця ведаю, што ў некаторых семінарыях, іншых традыцыях семінарысты рыхтуюць. Ну, у кожнага свой нейкі план, да, і бачанне. А якое блюдо со столовки самое любимое однозначно ва ўсіх? Ну, вядома, як нейкая слодыч ёсць, то ўсе бяруць адразу, да. Часам, акрамя такіх асноўных блюд, да, якія ўжо стаяць там на сталах, да, штосьці тут таксама дадаткова рыхтуецца, бо не ўсе, напрыклад, там кашу аўсяную ядуць, ці штосьці такое, то можна сабе ўзяць, як хтосьці хоча, да. Хазяйкі тут, нашыя гаспадарні рыхтуюць гэта. Ну, а самае любімае блюдо, нават не ведаю, кожнага сваё. Тут на колеры... Я думаю, мяса ў любым выглядзе. Так. Так, на гэтых партрэтах мы бачым рэктараў, якія працавалі ў нашай семінарыі. Першы партрэт — это не рэктар, это як заснавальнік, біскуп Тадзеуш Кандрусевіч у тыя часы, пазней арцыбіскуп. Першы ўласны рэктар семінарыі — гэта Станіслаў Кучынскі, ксёндз-інфулат. Ён вельмі шмат гадоў працаваў на тэрыторыі сучаснай мінска-магілёўскай архідыяцэзіі, у шэметаўскай парафіі. Калі не памыляюся, больш за 50 гадоў ён працаваў там пробашчам, і ўжо у даволі пажылым узросце ён быў прызначаны рэктарам у семінарыі ў Гродні. Пазней рэктарам з'яўляўся таксама ўжо былы ардынарый гродзенскай дыяцэзіі біскуп Александр Кашкевіч. Сярод рэктараў таксама трэба ўзгадаць біскупа Антонія Дзем'янка, сучаснага ардынарыя пінскага, і таксама цяперашняга мітрапаліта мінска-магілёўскага арцыбіскупа Юзефа Станіўскага. Сёння семінарыю узначальвае ксёндз-канонік Віталій Вайцяхоўскі. На партрэце яго пакуль не бачым, бо ён яшчэ дзейнічае як рэктар. Можна такую цікавую гісторыю згадаць пра менавіта ксяндза Міхала Варанецкага. Ён не быў рэктарам, але яго постаць як для фарматараў, так і для семінарыстаў вельмі асаблівая і важная. Прыклад такой паслухмянасці касцёлу для нас. Ён быў духоўным айцом у семінарыі, калі яна засноўвалася, і калі біскуп яго паклікаў, ён меў хіба што 70 гадоў, так? Больш. Амаль што, больш, чым 70 гадоў жыцця. І вельмі цікава, што чалавек, які ўжо паўвека пражыў на адной парафіі, прывык да людзей, ён іх выхаваў, пахрысціў і гэтак далей. Гэта ўжо насамрэч яго дом, бо з часам любы чалавек, ён неяк так прылепліваецца да месца, ўжо любіць яго, ведае там усё, кожны куточак. І калі біскуп пазваніў менавіта да ксяндза Міхала, сказаў яму: «Слухай, ёсць такая прапанова, нават не прапанова, але патрэба, каб у семінарыі быў духоўны айцец. І вось касцёл бачыць цябе на гэтым месцы». І ксёндз Міхал, не гледзячы ні на ўсё, ні на што, такое, папросту сказаў: «Эксцэленцыя, я маю выязджаць цяпер, альбо яшчэ маю час, каб сабраць рэчы». Не было ані наракання, ані пытанняў: «А чаму я? А навошта? Бо ў мяне такі ўжо ўзрост». І гэта насамрэч вось такі прыклад таго, каб калі пан цябе заве несці нейкую паслугу, то ты толькі кажаш: «Вось я, пашлі мяне». Маю пытанне. А чаму партрэты ўсіх гэтых людзей павесілі менавіта ў сталоўцы? Напэўна, таму, што это месца сталовае, тут калі збіраюцца шмат людзей, могуць это ўбачыць. Розныя, калі адбываюцца урачыстасці семінарыйнага характару, тут збіраюцца і самі семінарысты, і іх родныя, госці таксама. Напэўна, таму можна пабачыць, хто тут працаваў, хто ўзначальваў нашу установу.
Ці вучаць вас у семінары не прапасці ў жыцці, у сэнсе вот, ну, згатаваць сабе ежу, рамантаваць сабе вопратку. Ёсць такі заняткі? Ну, таких спецыяльных лекцый няма. Напрыклад, там як гэта было ў школе, там так кажучы, не, канешне, такога няма, але хтосьці мае розны досвед жыццёвы, напрыклад, Максіме казалі, гэта ўрач, які можа падказаць, напрыклад, там прыходжу, Максім, слухай, мне нешта баліць, і што мне з гэтым рабіць? Ён кажа, ну, можа, вазьмі гэтую таблетку, табе можа дапаможа, і можа, там не дапаможа, так. Але... Так. Вось, напрыклад, ён падказаў, і ты ўжо ведаеш, што з гэтым рабіць, так. Ёсць там адзін клерык, які вучыўся, напрыклад, на повара. Ну, калі буду мець пытанне, магу падысці да яго, як прыгатаваць гэта. Альбо не ведаю, там, пазваніць магу маме, мама, слухай, што зрабіць з гэтым. Ось, ну і так бы, гэта, так, кажучы, гэта досвед, які дае жыццё. Там такіх лекцый яны не патрэбны, таму што ты можаш вучыцца ў розны час, і чалавек, як бы, можа адаптироваться, напрыклад, так, да розных умоваў, да, што трэба зрабіць, што не трэба, можна вывучыць, можна паглядзець у інтэрнэце зараз, ну, асабліва сёння, там. А яшчэ хочацца так дадаць пра такі ўласны досвед святароў, якія па магчымасці дзелюцца заўсёды гэтым такім досведам сваёй працы. Напрыклад, там, ну, нават такія справы, як там дакументы трэба залатвіць дзесьці, зрабіць, як нешта там прыгатаваць, як зрабіць. Таксама можна аднесці гэта як бы такую частку фармацыі, тое, што сапраўды святары дзеляцца сваім досведам і такім уласным вопытам, які яны атрымліваюць, вось, служачы ўжо непасрэдна на парафіях. Яны так заўсёды стараюцца каб трошку падзяліцца з малодшымі, і ўжо потым такія нейкія справы, так скажам, былі больш вядомымі. Ну, таксама вось і такая вельмі важная частка. Ці былі ў кагосьці сітуацыі, ці хтосьці прайшоў праз сітуацыю, калі бацькі былі супраць выбара вучобы тут? Ну, у меня, напрыклад, так было, што мой бацька, ён адразу не прыняў гэтае рашэнне пайсці ў семінарыю. Нават першы такі час, калі я толькі сказаў тое, што я збіраюся пайсці ў семінарыю, ён, ну, як бы канкрэтна сказаў тое, што гэта трэба падумаць над гэтым, і тое, што хутчэй за ўсё ён як бы не хацеў бы гэтага. Вось, ну, зразумела, потым задаюць абычнае пытанне такое, што сталася далей. Але после таго, калі ты прыязджаеш дамоў шчаслівым, ужо после некалькіх гэтых тыдняў, месяцаў пребывання тут у семінарыі, і бацькі бачаць тое, што ты шчаслівы чалавек, заўсёды гэтае такое станаўленне, оно мяняецца. Бо сапраўды галоўнае для бацькоў, каб іх дзеці былі шчаслівыя. Выхад з семінарыі на пабылку дадому, на канікулы, аддаление от этой сконцентраванной колькости навуки и братэрства, и вот этой супольности, которая, безумовно, намагнічвае человека и робіць его человеком той пэўнай информации. Наколькі яно шкодзіць вам выход? Вышел, побыл сам на сам, там, с семьей, с мамой, папой, с сябрами, с такими, которые с сябрами с вулицы, умовно. Ну, гэта не можа шкодзіць, потому что гэта частка фармацыі, і клерык, там, будучы святар, ён не можа ўсё жыццё сядзець на адным месцы, напрыклад, як гэта робяць манахі, то гэта ёсць як бы іхняе пакліканне. Усё жыццё маліцца, знаходзіцца дзесьці там у кляштары, але мы святары дыцэзіяльны, і, напрыклад, таксама як і манахі, маем розны час на гэтыя канікулы, каб прыехаць дадому, каб, па-першае, галоўна гэта убачыцца са сваёй сям'ёй, з бацькамі. Гэта вельмі важна. Убачыць, напрыклад, сяброў, якія выбралі іншы шлях, таксама з імі паразмаўляць, з імі сустрэцца. Можа быць, канешне, цяжка, бо трошкі вырываешся з гэтага рытму ад званка да званка, калі ты ведаеш кожную хвіліну ў семінарі, дзе ты знаходзішся, калі ты будзеш маліцца, калі ты маліцца не будзеш, і ты як бы выязджаеш ужо на свой парафій, маеш гэты вольны час свабодны, і павінен сам планаваць свой час, свой дзень. Але таксама гэта практыка для будучага святара, тому што калі мы выходзім з семінарыі, бо мы таксама такімі з'яўляемся ўжо
дзесьці больш свабоднымі, і ўсё залежыць толькі ад нас, як мы карыстаемся з гэтага часу, які мы маем, і таму гэта вельмі добрая практыка. Зараз мы знаходзімся ў нашай семінарыйнай капліцы. Можна сказаць, гэта такое сэрца семінарыі, духоўнае сэрца, дзе праходзіць, можна сказаць, духоўная частка фармацыі семінарыстаў. Тут мы збіраемся на працягу дня некалькі разоў. Раніцай адбываецца абавязковая ранішняя малітва на брэвіярыі, пазней святая імша. Малітвы адбываюцца перад абедам, пасля абеду, вечарам таксама абавязковая камплета. Капліца, як яна наша выглядае, безумоўна, гэта алтар, табернакулюм. Можна ўбачыць прыгожыя вітражы, на якіх мы бачым Езуса Міласэрнага, Маці Міласэрнасці, Маці Божую Вастрабрамскую, апякунку Гродзенскай дыяцэзіі, і таксама з другой стараны апекуна нашага касцёла ў Беларусі святога Міхала Арханёла. З правага боку на сцяне мы бачым партрэт благаслаўлёнага Міхала Сапоцькі і яго рэліквіі, а з левага боку мы можам таксама бачыць абраз благаслаўлёнага Ежы Папялушкі, святара і мучаніка, і таксама яго рэліквіі. Чаму менавіта яны? Бо гэта былі адданыя пастыры, святары, якія з'яўляюцца такім добрым прыкладам для наследавання для сучаснага семінарыста. Як і кожная капліца, ёсць таксама у нас крыжовая дарога, арган. У нашай семінарыі ёсць даволі шмат арганістаў, хтосьці мае музыкальную адукацыю, хтосьці не мае, але спеў падчас імшы, падчас набажэнстваў заўсёды мае сваё музыкальнае суправаджэнне. Робім мы таксама дэкарацыю капліцы. На дадзены момант абраз сэрца Езуса мы можам бачыць, бо гэта месяц чэрвень. Хто адказны за это ўпрыгожванне? Няўжо за кветкі самі семінарысты адказваюць? Кожныя паўгода ў нас ёсць адказныя за тое, каб рабіць гэтыя дэкарацыі, упрыгожваць капліцу, рабіць кветкавыя кампазіцыі. Часамі нам у гэтым таксама дапамагаюць законныя сёстры. Гэта нейкая адмысловая навука ўпрыгожвання капліцы? Гэта ўласны густ чалавека. Калектыўны густ. Калі выявілася, што ў гэтага калектыва увогуле адсутнічае густ, ці можна гэта неяк выправіць? Ці ёсць нейкія майстар-класы ад сясцёр? На маёй памяці такога не было, але густ ёсць, паверце. А бывае такое, што наступная група была адказная за ўпрыгожванне капліцы і зрабілі гэта так, што ўсе сапраўды прыйшлі і не толькі адзначылі, але і ахнулі ад таго, як гэта было зроблена прыгожа. Так, это бывае даволі часта. Вельмі прыгожа у нас дэкарацыі на Божае нараджэнне. Там палёт фантазіі вельмі такі добры у людзей. З задавальненнем ставім мы шопку і ўнутры батлейку капліцы і звонку. Вельмі большасць удзельнічае з задавальненнем. Захрысты месца, дзе святары перапранаюцца, а семінарысты рыхтуюць ўсё патрэбнае, неабходнае для літургіі. Ёсць вельмі шмат шаф, кожная размеркавана пад штосьці асаблівае. Вось шафа, дзе захоўваюцца ў нас келіхі, ампулкі, усё, што выкарыстоўваецца падчас святой імшы. У іншай шафе у нас захоўваюцца імшалы. Імша у нас адбываецца на розных мовах. Некалькі дзён у нас ёсць беларускіх, некалькі дзён польскіх. Адзін дзень у чацвер мы таксама молімся на лацінскай мове, таму ёсць імшалы на гэтых розных мовах.
таксама ёсць шафы, дзе захоўваюцца літургічнае адзенне, вопратка для святароў, альбы, капы. Таксама ёсць у нас вельмі шмат розных арнатаў. Вось. Пытанне. Як праходзіць навука практычнага прымянення касцёльных начынь? Ёсць спецыяльная навука, літургіка, якая ў нас выкладаецца на працягу ўсяго навучання ў семінарыі. Вельмі карысны, неабходны прадмет. Яго ў нас выкладае ксёндз-канонік Ян Кучынскі. Таму веды ёсць, і як што рабіць, таксама ведаем. Ёсць нейкі тыповы від памылак, які здзяйсняюць семінарысты падчас навучання, як абыходзіцца з значэннем? Памылкі заўсёды ёсць, яны часам адбываюцца асознанна, неасознанна, але заўсёды ёсць час, каб выправіцца, працаваць над сабой. Ну, вот самая тыповая распаўсюджаная памылка. Што это можа быць? Што ізноў вы гэта зрабілі? Нешта забылі зрабіць. Нешта забылі. Тое не прынеслі, там забылі нешта ці ўключыць, ці паднесці, ці прынесці, ці прыбраць. Ну, тыповыя чалавечыя памылкі. Кожны мае свае абавязкі і павінен праз увесь тыдзень сачыць за тым, за што ты адказваеш. А эти обовязки, они мают таки плавающий график? То есть плавающий, зменный? Так. Один тыдзень ты робіш одно, другі тыдзень другое, трэці тыдзень увогуле ты будешь адпачываць. А якія ёсць абавязкі, якія ўсе хочуць выконваць, а якія не хочуць ніхто? Абавязкі, яны абавязкі. Іх трэба неяк выконваць. Калі іх не трэба выконваць, тады прасцей, можна сказаць. Не, ну, напрыклад, воск счищаць люблю і буду, а вось то увогуле рабіць не хачу. Ёсць таксама, хто любіць, напрыклад, паставіць прыгожую кветкавую кампазіцыю. Ён імкнецца гэта зрабіць, напрыклад. Ну, штосьці іншае таксама. Таксама абавязак запаліць святло, выключыць, усё як трэба. Цяпер мы ўвайшлі з вамі ў аўдыторыю, якая носіць назву святога Яна Паўла II. Гэта назва таксама не выпадковая, бо менавіта яго дэкрэтам наша семінарыя і паўстала ў 90-м годзе. Тут пры ўваходзе можна убачыць шмат фотаздымкаў жыцця семінарыі, хто тут вучыўся, калі хто паступіў, куды хто ездзіў, якія пілігрымкі. Гэта і наведванне Рыма, і розных санктуарыяў, і музычны гурт Аве. Шмат што тут таксама можна бачыць з гісторыі нашай установы. Гэта аўдыторыя або аўля Яна Паўла. Можна сказаць, это актавы наш зала, дзе праходзяць розныя сустрэчы, канферэнцыі. Таксама тут праходзяць найбольш такія ўрачыстыя сходы на пачатак навучальнага года, дзе семінарыстам, новым семінарыстам уручаюць заліковыя кніжкі пры ўдзеле біскупа, таксама розныя сімпозіумы, канферэнцыі. Усё адбываецца тут, бо гэта такая найбольш змяшчальная аўдыторыя. А бываюць сапраўды вельмі цікавыя і доўгачаканыя канферэнцыі? Ну, бывалі цікавыя сустрэчы з рознымі святарамі, якія працавалі ў розных частках свету, якія распавядалі пра сваю дзейнасць, жыццё, і гэта захапляла семінарыстаў. Як паняць па семінарысту, што ён захоплены? Калі задавальненнях слухае. А хто, напрыклад, уразіў з апошніх візітёраў, хто вас адведваў, і чыя гісторыя прям, сапраўды закранула сэрца і заахвоціла працягваць далей? Не так даўно нашу семінарыю наведваў сакратар апостальскай нунцыятуры ў Беларусі, ксёндз прэлат Кшыштаф Сырока. Ён вельмі цікавы на італьянскай мове з перакладчыкам распавядаў
пра сваё станаўленне як святара, пра сваё жыццё як дыпламата ватыканскага. Ну, і семінарыстам это даволі было цікава, спадабалася. А дарэчы, а што з мовамі замежнымі? Ну, ясна, што лацінай, канешне, все валодаюць. А на якіх мовах размаўляюць семінарысты? У семінары вывучаецца даволі шмат моваў. На першых курсах это беларуская і польская мовы, таксама лацінская, грэчаская, так, крышку, можна сказаць. Таксама па жаданні вывучаецца італьянская мова. А ёсць тыя, хто Англійскую забыў, канешне. Пра англійскую мову мы павінны ведаць на высокім узроўні, і так даўно было заявлена, што гэта B2 узровень павінен быць па заканчэнні семінара. ці ёсць шанец па заканчэнні семінарыі размаўляць па-ангельску на ўзроўні B2? Хацелася б. А што дзеля гэтага робіцца? Як у вас праходзяць гэтыя заняткі ангельскай мовай? Яны адбываюцца кожную нядзелю, па 2 лекцыі звычайна. Ну, я не ведаю, аўдыраванне, там ёсць какие-то такія практычныя заняткі? Так, усё ёсць. А вы вывучаеце такую агульную мову абіхода ці толькі больш касцёльную? У якім сэнсе? Ну, вось, напрыклад, касцёльныя тэрміны, магчымасць размаўляць у касцёльным коле. Так, выкладаць. Яшчэ вось мову звычайнага чалавечага абіхода, ну, я не ведаю, рэстаран, браніраванне самалёта. Так, да вывучэння мовы мы падходзім з розных бакоў. Выкладчыкі моваў звычайна это светскія людзі, але яны ведаюць, дзе працуюць, для каго працуюць, і таму яны стараюцца свае заняткі рабіць у такім патрэбным накірунку. А бывае у вас канцэрт, напрыклад, на Божае нараджэнне? Менавіта канцэрт. Я разумею пра імшу, пра малітву, пра ўсё разумею. Але вось какой-то такой святочны канцэрт, дзе там рыхтавалі батлейку, там, можа, якія-небудзь спевы спявалі. Перад Божым нараджэннем, перад тым, як семінарысты раз'язджаюцца дадому, у нас ёсць супольны аплатак. Ён адбываецца у нас звычайна у нашай сталовай, вельмі так урачыста, прыгожа. На гэту такой урачысты аплатак збіраюцца ўсе семінарысты, шмат выкладчыкаў, і звычайна прысутнічае таксама біскуп мясцовы або хтосьці іншы. Калі мы складаем пажаданні адзін аднаму, і таксама гэта той дзень, калі кожны курс падрыхтоўвае спеў, нейкі калядны спеў, нават на розных мовах. Хто вывучае якую мову, аб'ядноўваюцца і спяваюць на гэтай мове які-небудзь калядны спеў. Это на англійскай мове звычайна, на нямецкай, на польскай таксама. А як адбываюцца, напрыклад, дні нараджэння? Што вы тут святкуеце больш? Дзень народзінаў ці імяніны? Дарэчы. Святкуецца больш, напэўна, дзень нараджэння, але дзень імяніну таксама не забываецца. Падчас імшы успамінаецца гэты чалавек, які адзначае сёння, мы за яго молімся, спяваем пазней пеў «Люрімус аннус». Тройчы? Так, тройчы. Вось. Ну і таксама бываюць там торцікі, нейкія прысмакі. То бок ніякога сюрпрыза там не ведаю. Часамі, да. У мінулым годзе мы зладзілі такую акцыю «Тайны Санта». Таксама рыхтавалі падарунак у такі тайны спосаб для сваіх не толькі аднакурснікаў, для другіх семінарыстаў. А як здабыць гэты падарунак сюрпрыз? Ці ёсць магчымасць, я не ведаю, выйсці ў горад і што-небудзь дзе-небудзь прыдбаць? Так, канешне, на працягу тыдня у нас ёсць 3 выхады на горад, некалькі гадзін, там на 2 гадзіны або на некалькі, калі можна зрабіць усе свае справы. Тут цяпер можам паглядзець на нашу аулю. У ёй адбываецца студыум, так званае самастойнае навучанне, ну і, канешне, такія звычайныя лекцыі. Да? У кожным годзе ауля часамі змяняецца, для кожнага курсу, напрыклад, можа быць іншая ауля.
кагосьці становіцца больш, кагосьці менш. Ну, дарэчы, гэта ауля самая вялікая ў нас, да, можна крыху так паглядзець на яе. Там стары раяль, вось тут таксама піяніна, да, нейкія лекцыі з кантуса праводзяцца, спяваем, вучымся. Ну і неяк так адносна нашай аулі. А чаму вы звычайны клас называеце словам ауля? Чаму называем ауля? Ну, бо, як можна заўважыць яшчэ на шыльдзе нашай семінарыі, семінарію маем Гродненза, лаціна, лацінскі язык, гэта афіцыйны язык касцёла, які нікуды не дзеўся, хаця лічыцца яна мёртвым языком, але ў касцёльнай традыцыі яна і да гэтага часу захоўваецца. Хто грае на гэтым раяле? Семінарысты, выкладоўца кантусу, напрыклад, калі трэба штосьці пацвічыць, нейкія спевы, музыку і гэтак далей. Альбо, напрыклад, для душы, бо некаторыя семінарысты любяць і пагуляць, да, на музычных інструментах, у кожнага там сваё хоббі. Таму ёсць такая магчымасць. Запрашаю ў мой пакой і пакой клерыка Кірыла, які са мной яго дзеліць на гэты семестр. Так жывуць семінарысты. Ну, кожны жыве па-рознаму, у кожнага свой нейкі там густ. Як бы, і вось, што так адметна, магу вам сказаць адразу, клерыкі, якія толькі прыходзяць у семінарыю, яны так адразу задаюць пытанні, калі да кагосьці там са старэйшых прыходзіць у пакой: адкуль у цябе там столькі кніжак, навошта табе столькі рэчаў, 2 пледы, ці там, я не ведаю, чайнік, ці штосьці такое, але жывем у семінарыі 7 гадоў, і насамрэч ты ўжо гэтае месца для цябе становіцца домам, як калісьці наш рэктар апавядаў. Яны вярталіся з шпацыру, з гораду, і казалі ўжо: вяртаюся, пойдзем дадому, не ў семінарыю, на месца вучобы ці працы, гэтак далей, пойдзем дадому. І вось менавіта за гэты час наша семінарыя, альма-матер, да, яна сапраўды становіцца для нас домам. І як бы, вось, можаце паглядзець, да, напрыклад, Кірыл цяпер на другім курсе, да, неяк так. Книжки поступово... Выходите з вугла, идите сюда, вы же господар, это мы вломилися. Кніжкі неяк так паступова з'яўляюцца, а потым я, напрыклад, ужо скончваю 4-й курс, да, ну і неяк так вось гэта, неяк так вось выдаецца, што нешта, штосьці там копяцца, нейкія, не ведаю, любімыя чашачкі, кружкі, кніжкі і гэтак далей, да, ну вось, як бы, зазвычай мы жывем у пакоях па дваіх, напрыклад, да, старэйшы, напрыклад, семінарыст, там, малодшы, каб, ну, неяк так камунікаваць, да, так, каб была такая пэўная інтэграцыя ў супольнасці, старэйшы там чамусьці там можа падказаць штосьці малодшаму, і зазвычай ёсць такое вось паняцце як лаката, да, як бы мы перамяшчаемся па іншых пакоях. Кожны семестр змяняюцца пакоі, ксёндз-прэфект іх там неяк так вызначае, тасуе, ну і ўжо ёсць пераезд такі, да, каб не прызвычайвацца менавіта да аднаго месца, бо і потым у святарскім жыцці, ну, напэўна, трэба будзе неяк гэта месца змяніць, выехаць на нейкую другую парафію. Ну і вось. Я акурат пра гэта хацела спытаць. Ты прыжыўся, у цябе тут была такая нара, у якой у цябе кубачкі і кніжкі. Так. І потым па заканчэнні атрымліваецца, што ты бах і выйшаў у нікуды? Не, просто бярэш свае рэчы. І ідзеш у нікуды? Не, бярэш свае рэчы, бярэш швабру, як бы вымываеш увесь пакой і як бы вітаеш новага гаспадара гэтага пакою, а сам ідзеш у іншы пакой, да? І ўсё, гэта як бы... А я пра заканчэнне ўвогуле вучобы. Пра заканчэнне вучобы, окей. Што вас чакае па заканчэнні вучобы? Як гэта выглядае? Куды вас? Як гэта выглядае? Выглядае гэта так, што касцёл у сваёй мудрасці паклапаціўся, каб мы мелі пастараў. Пан Езус устанавіў да апосталаў, апосталы, склаўшы рукі, маліўшыся, устанавілі сваіх наступнікаў, да, якіх мы завем біскупамі. І менавіта біскуп вызначае нашу далейшую паслугу, да.
напрыклад, гэта можа быць нейкая парафія, потым, магчыма, нейкая вучоба дзесьці на універсітэце каталіцкім, каб як бы працягнуць гэтую інтэлектуальную фармацыю, чалавечую, гэтак далей. Ну і як бы, як гэта кажуць у свеце, да, павысіць сваю кваліфікацыю у чымсьці. Ну вось, такія нашы пакоі. Ложка, стол для навучання, стол адзін, стол, калі ласка, другі. Вось, ну і неяк так это Ёсць такія пакоі, якія лічацца самымі лепшымі, у якіх усе хочуць жыць. Так, ёсць пакоі, якія найшырэйшыя, найбольшыя па прасторы сваёй. Вось, дарэчы, гэта самы вялікі пакой. У гэтым семестры мне як бы так пашанцавала, да, што я тут, ну, бо ён так адносна ўсіх астатніх пакояў, ну, самы вялікі. Ну і ёсць таксама такія пакоі, дзе, напрыклад, не ведаю, вось цяпер мы выходзім як бы, да, на той атрыум, да, аб якім ужо распавядалі, унутраны двор. А ёсць, напрыклад, пакоі, дзе вокны выходзяць ужо на горад, да, на знешнюю старану. Ну то камусьці так падабаецца, камусьці інакш. Дзесьці інтэрнэт больш добра працуе, дзесьці менш добра працуе. Дарэчы, так. пра інтэрнэт. Мы заўважылі, што з інтэрнэтам у вас тут проста беда. Просто беда. Як вы жывеце з такім бедным і павольным інтэрнэтам? Я думаю, што гэта таксама вучыць пэўнай пакоры і уменню чакаць, цярплівасці пэўнай. Да. І як жывем? Ну, жывем, нармальна жывем. Маем семінарны Wi-Fi у акрэслены час, да, каб карыстацца для навукі нейкай, чагосьці яшчэ. Ёсць, напрыклад, свабодны час на твае нейкія ўласныя справы, ёсць час студыюма, да, самапрыгатавання, на гэтай навукі. Можна карыстацца інтэрнэтам, як бы ніхто не абмяжоўвае адносна таго часу, калі сапраўды гэты час можна прызначыць на навуку, бо, напрыклад, час, які трэба прызначыць для сну, ну, то трэба яго прызначыць для сну. Таму трэба вучыцца гэтай дысцыпліне не толькі ў семінарыі, але і ў жыцці, каб нашае жыццё насамрэч было добрым, здаровым перадусім, ну і папросту такім адэкватным, да, як функцыянавалі мы нармальна. Вось. Гэта так гучыць мудра, а цікава вось на практыцы, як дасцігаецца? І ці бываюць праверкі? Шухер, ідзе праверка, хаваем тэлефоны. Ці бывае такое ў семінары? Мы здаем тэлефоны о 21 гадзіне у звычайныя буднія дні, і ўжо пасля гэтага, ну, як бы, крыху раней, бо о 21 гадзіне распачынаецца духоўнае чытанне, і ўжо потым малітва брэвіярыя, да, якая завяршае гэты дзень камплета. І ад 21 гадзіны менавіта распачынаецца гэты час цішыні, сіленціум сакрум, і трывае ён аж да заканчэння святой імшы зрана. Таму, як бы, тэлефоны мы, ну, як бы ёсць пэўнае абмежаванне адносна часу, да, каб папросту, ну, ўжо ноччу ён цябе, ну, не трывожыў, да, каб папросту меў час спакойна сабе адпачыць, памаліцца і гэтак далей. У меня пытанне да Кірыла. Кірыл, скажыце, калі ласка, вот сусед, які тебе прыпаў у гэтым годзе для супольнага пражывання, гэта заўжды прыемная асоба, ці бывае інакш? Ну, заўжды, ну, прыемна такіх вот суседзяў мець, якія, ну, і штосьці падкажуць, ну, пакажуць, што, напрыклад, я, ну, не разумею или незнаёма мне гэта. Ну і заўжды прыемна зайти ў пакой, чыста, прыгожа, прыемна пахне. Дарэчы, прыборка пакояў гэта для семінарыстаў тыповы занятак, які ёсць у раскладзе, ці гэта залежыць ад уласнай волі пакоя гаспадара? Ну, напрыклад, у нашым распарадку дня, напрыклад, у сераду і ў суботу, ну, прапісана, што уборкі ад гэтага да гэтага. Ну і таксама можна ў прыватным уже моманце, там, в часе дня, если штосьці, напрыклад, там разлілася, рассыпалася, то можна штосьці вот так вот хутчэй убраць, каб хто не заўважыў. Так, ёсць як бы час, каб паўбіраць пэўны сектар, да, у семінарыі, пэўная такая супольная зона, дзе ўсе мы карыстаемся, і все як бы займаюцца гэтым прыбіраннем, ёсць графік як бы дэжурстваў на тыдзень, і як бы па чарзе неяк так прыбіраем. А ўласны пакой ўжо як бы з суседам размяркоўваеш ужо, каб прыбіраць, да, яго, каб было чыста, можна па чарзе, ну, як бы гэта такая індывідуальная справа.
Дарэчы, а санвузлы ў семінарыі на агульнай ці яны ў кожнаму пакоі асобна? Як бачыцца, тут не блок, да, агульны. Агульная. З чаргой? Не, нас не так шмат, таму запрашаем усіх семінарый. Дарэчы, а колькі вас цяпер? Нас цяпер было 37 у гэтым годзе, цяпер маем 4 дыяканаў, і ну, як бы яны ўжо выходзяць са стану семінарыстаў, таму... У мяне яшчэ пытанне, ці можна праспаць ранішнюю імшу? І што за гэта будзе? Тэарэтычна, магчыма, як бы кожны з нас можа штосьці там праспаць, але ну, ёсць гадзіннік нейкі, да, будзільнік. Вось у мяне ўжо з нулявога курсу прапазітычнага гэта гадзіннік. Ставіш сабе, ну, прасыпаешся. Ну, але вядома, кожны чалавек можа праспаць. Што будзе, ну, што будзе. Я не думаю, што мы павінны там ругацца, каб курсе там. Калі гэта ўжо такая справа рэгулярная, ну, то, вядома, трэба разабрацца ў чым справа. Думаю, што ўсё павінна быць справядліва, але і міласэрна. Скажите, будь ласка, а який у вас есть самые любимые предметы в семинаре? Есть такие огульно любимые, что вот все с радостью на его ходят? И наоборот, самый предмет, на який никто не хочет ходить. Можно тоже спросить? Трэба абмеркаваць. Ну, у кожнага розныя позіркі на гэтае жыццё. Камусьці падабаецца філасофія, псіхалогія, камусьці больш падабаецца тэалогія, камусьці біблістыка, камусьці філасофія, як я ўжо казаў, а камусьці, ну, філасофія, якая падзяляецца на антрапалогію або іншыя дысцыпліны. Камусьці ўвогуле падабаецца філалогія, ну, можа, ёсць такія людзі. Какие? Так, камусьці гісторыя, усе мы розныя, але ўсіх нас аб'ядноўвае адно. Тоже? Нас аб'ядноўвае Христос, сапраўды. Колькі вам даюць часу на горад? Залежыць, які дзень, напрыклад, у аўторак можам ісці на горад ад 2 гадзіны да 4, у чацвер ад 2 да 6, і ў нядзелю таксама ўжо пасля практык, гэта старэйшыя курсы, ад 2 да 6. Я просила яшчэ раз совесці мне какие-нибудь ваши такие семінарыйныя байки, якія перадаюцца з вусна ў вусны, з пакалення ў пакаленне, якія ўсе ведаюць, і мы таксама хочам іх ведаць. Ну, можна вспомніць, як бы, такога святара, ксёнз-пралат Ежы Лявінскі, святар, які шмат гадоў ужо выкладаў і быў выхавацелем тут у нашай семінарыі, і быў таксама ксёнз Тадеуш Вышынскі, ён быў місіянерам, і таксама выкладаў у семінары вельмі шмат гадоў, працаваў і ў Ватыкане, і ў Францыі працаваў, таму, як бы, такая вельмі багатая яго гісторыя жыцця, і былі яны абодва вельмі адукаванымі, і гэта як бы такія яшчэ святы старых часоў, калі, напрыклад, хацелі размаўляць так, каб семінарысты не даведаліся, аб чым яны гавораць, то пачыналі размаўляць па-лаціне. Вось, і як бы папросту размаўлялі сабе па-лаціне, у голас ідуць, і, ну, вядома, лаціне мы ўжо не карыстаемся так, каб ёй папросту, ну, на штодзень размаўляць, але выкарыстоўваецца на нейкіх малітвах, напрыклад, да, святой імшы, у навуцы і гэтак далей. Неяк так. Адна з гэтых гісторый. Это какая-то наивысшейшего уровня адукации история. А что-нибудь социально-бытовое есть? Мы ўжо як другі курс рыхтуемся непасрэдна да гэтага. У апошні тыдзень, перад тым, як ужо клерыкі на 3-м курсе атрымоўваюць сутаны, ёсць такая традыцыя, так званы белы тыдзень. І гэта такі час, калі клерыкі на працягу ўсяго дня ад самага пачатку раніцы і да самага вечара ходзяць заўсёды ў белых кашулях і заўсёды з галстукам. Нават там сюды вось прыйсці так у кавярку пасядзець, то гэта заўсёды ёсць такі, так скажем, урачысты строй. І вось, ну, гэта адна з такіх семінарыйных традыцый, якая ўжо трывае ад самага пачатку, і вось ужо праз 35 гадоў заўсёды яна так захоўваецца. Сучасны касцёл патрабуе наватарства, патрабуе маладых ідэй. Гэта заўсёды было такое складанне пытанне у
тым, каб былі якіясьці наватарствы, і як бы касцёл, ну, заўсёды пытаецца ісці наперад, ісці з навукай, з рознымі там, можна сказаць так, трэндамі, да, моладзевымі, але заўсёды трэба мець такую граніцу, такі экватар, можна сказаць, да, залатую сярэдзіну, каб навука Хрыста яна заўсёды была, ну, на вяршыні нашых гэтых такіх праяваў, трэндаў і так далее. Я часам разважаю пра трэндавых святароў, якія імкнуцца быць на піке медыамоды, нейкіх моладзевых фішак, своеасаблівага шоу-бізнесу. А як вы лічыце, ці гэта правільная стратэгія для святара у пошуку сваіх авечак? Ці ўсё ж такі святар мусіць быць больш сціпла традыцыйным і не ўсе сродкі харашы? Ну, я мяркую, што кожны з нас атрымаў гэтае пакліканне, да? Можа, фармацыя семінарыйная гэта такі, ну, як бы час распазнавання гэтага паклікання. А ўжо будучы святаром, то ну, нет аднолькавых людзей. Таксама і нет аднолькавага паклікання чалавека. Можа, хтосьці больш такі, ведаеце, любіць там цішыню, пакой, малітву, такое сузіранне Бога там на каленях і пастаянна углядаючыся у там, манстранцу, да, там, дзе асаблівым чынам знаходзіцца Езус Хрыстус. Ёсць людзі, якія более такія медыйныя, да, якія больш, ну, любяць казаць, прапаведаваць. І вось гэта разнастайнасць гэта паклікання, да. Таму я, канешне, за, чтобы было і так, і гэта цудоўна, калі ёсць людзі, когда ты можаш, напрыклад, там адкрыць YouTube, паглядзець якіясьці цудоўныя канферэнцыі і вельмі многа ад іх, ну, узяць для сябе. Мае такі практычны досвед таго, як, напрыклад, дзейнасць святароў яна даходзіць да людзей, якія сапраўды далёкія ад касцёла. І так здарылася зусім нядаўна ў маім жыцці, тое, што адзін чалавек, з якім я яшчэ сустракаліся і пазнаёміўся у школьныя годы, ён насамрэч заўсёды казаў, што ён мае такое атэістычнае станаўленне ўвогуле да рэлігіі і не разумее, што гэта. І зусім нядаўна ён адпраўляе мне такую спасылку на Instagram отца Александра Жернасека, і адбываецца маё такое меркаванне адносна гэтага. І потым ужо ў размове высветлілася тое, што ён праслухаў кожную яго канферэнцыю, якая знаходзілася там у такім свабодным адкрытым доступе ў Інстаграме. І яго нарадзілася гэтае пытанне ўвогуле пра сутнасць Бога, пра асобу ксяндза Александра. І ён звярнуўся з такім пытаннем. Не лічу, што сапраўды, як вось архібіскуп Юзеф Станеўскі часта зазначае тое, што гэта 6-ы кантынент. І сапраўды, вось, ну, на такіх фактычных нейкіх прыкладах з жыцця важна тое, што ёсць такая магчымасць чалавеку, які б можа пабаіцца пайсці ў касцёл, паразмаўляць са святаром асабіста, то можна зайсці ў Instagram, напрыклад, или на YouTube, паглядзець там нешта, сделать какие-то высновы і ўжо потым як бы пахадзіць гэтым. І спадзяёмся, што гэта прынесе свае плады. Хочу яшчэ напрыканцы праграмы попросіць сказаць што-небудзь пра свой выбор, парэкламаваць яго тым хлопцам, якія зараз на нас глядзяць. Я спадзяюся, што не глядзяць на нас. Мы уже ведаем, што мы шукаем в інтэрнэце. Чаму варта сюды ісці? Варта зрабіць менавіта гэты выбор, а не, напрыклад, выбор чалавека, выбраць прафесію чалавека, які падае людзям парацетамол. Ну, варта ісці толькі ў тым выпадку, калі кліча Бог, і гэта ў любой месца. Вось, калі цябе кліча Бог у семінарыю, ідзі ў семінарыю і не сумнявайся, не бойся. Калі клічаць ісці, не ведаю, знімаць фільмы, дзякуй Богу, ідзі знімай фільмы, знімай пра Хрыста фільмы. Ну, так кажучы. Але галоўнае там, я лічу, не баяцца, рабі тое, што адчуваеш у сэрцы. Калі штосьці не атрымаецца, пан Бог усё пакіруе і ўсё паправіць. Заўсёды пытаць у сябе, чаго я ад жыцця гэта хачу.
І от калі кожны будзе ставіць сабе пытанне, што я хачу? Я хачу быць святаром. Ну я павінен быць святаром, альбо не павінен. Ну гэта я сам сабе, я распарадчык свайго жыцця. Сёння я хачу, заўтра не хачу, але я паспрабую. Напрыклад, так я працаваў, там зараджалася маё, можна так сказаць, пакліканне, дапамога, так, але это не толькі фізічнае. Так чаму гэты мой выбар быў такі? Добрых спецыялістаў шмат. Спецыялістаў у сферы медыцыны, добрых настаўнікаў шмат, інжынераў, механізатараў, трактарыстаў, вельмі шмат розных прафесій. Але заўсёды пытаюсь, чаго я хачу. Я працаваў цудоўнейшы час каранавірусу, але у чым гэты цудоўны час, у якім бліжэй быць да людзей, ты разумееш, чаго яны хочуць. Мы з вами не можам зазірнуць у сэрца іншага чалавека і паглядзець, чаго ён хоча, альбо чаго яму не хапае. Але мы заўсёды можам адчуць. І вось, калі я працаваў, я вось адчуваў, што чалавеку трэба. І амаль што большасць гэтых людзей, яны патрабуюць быць, каб іх пачулі, каб з імі былі, і каб гэты чалавек камусьці быў патрэбны. Вось. І у семінарыі мы таксама рыхтуемся, і мы кожны дзень сябе пытаемся, чаго я хачу. Чи хачу я быць святаром, чи я хачу быць апосталам, чи хачу я быць чалавекам, які будзе проста ісці за Христом. Альбо хачу я буду Петром, альбо Паўлам, але я хачу быць з Христом і хачу вот несці і быць з людзьмі. Ну, я, можа, скажу так коротенько, ну, менавіта на маю думку, што як бы істота чалавечага жыцця гэта заўсёды пошук. Пошук чаго? Пошук праўды. Што такое праўда? Праўда гэта Бог. А што і хто такі Бог? Гэта любоў. Менавіта любоў, яна вядзе нас да такой дасканаласці. Вось, і менавіта гэта з'яўляецца мэтай нашага жыцця. Я менавіта думаю, што кожнага паклікання, асабліва паклікання да святарства. Я думаю, што чалавек паколькі вольна выбіраць, ну то я думаю, у такім выпадку Бог пакіруецца воляй чалавека, і калі гэта ягоны шлях, то пакліча. Не ягоны шлях, то пакліча да нечага іншага, таму што святарскае служэнне, канешне, прыгожае, але нельга параўноўваць, напрыклад, з іншымі пакліканнямі у тым плане, што нешта горшае, нешта лепшае і так далей, так далей. Пакліча, значыць, тваё. Не пакліча, ну, шукай свайго. Ну, я лічу, што варта не баяцца. Заўсёды, калі ёсць такія думкі, зробім рэкламу, тое, што ў семінарыі ёсць такая магчымасць гэтых рэкалекцый такіх, прыехаць на некалькі дзён пабыць, паглядзець. Але таксама са свайго жыцця скажу тое, што Бог заўсёды дае знакі. Бывае, што гэта знакі вельмі канкрэтныя, бывае, што гэтыя знакі такія больш таямнічыя, трэба паразважаць над імі, але Бог заўсёды дае гэты знак. І таму варта не баяцца адказаць так і паспрабаваць. Амен. Дякую. Przez Chrystusa Pana naszego.